Алиев наехал на Путина, а Пашинян потроллил Лукашенку. Я понимаю, что, может, у вас появились еще и проблемы с телевизорами. Лукашенко знову просить потерпеть. И помните, что это надо. Надо потерпеть. Коли скончится война. Горячая фаза войны завершится в этом году. Куды расейцы трацяць грошы? Вітаем, сябры! У нас чарговы, апошні ў гэтым годзе выпуск навін. Пра гэтыя іншыя падзеі ўжо зараз. Прэзідэнт Азербайджана Ільхам Аліеў раскрытыкаваў Расею за спробы схаваць сапраўдныя прычыны авіякатастрофы пад Актау, у якой загінулі 38 чалавек. У інтэрв'ю мясцоваму тэлебачанню ён адзначыў, што ў першыя дні з Масквы гучалі вар'яцкія версіі, такія як сутыкненне з птушкамі або выбух газавага балона, хоць прабоіны ў фюзеляжы самалёта цалкам іх абвяргалі. Аліеў заявіў, што самалёт быў пашкоджаны сродкамі радыёэлектроннай барацьбы, а пазней агнём супрацьпаветранай абароны з зямлі. Ён падкрэсліў, што Расія павінна прызнаць сваю віну, пакараць вінаватых і выплаціць кампенсацыі. Владзімір Пуцін ужо папрасіў прабачэння за атаку, але гэта, па словах Аліева, недастаткова для аднаўлення даверу. Нагадаем, раніцай 25 снежня самалёт азербайджанскіх авіяліній, які ляцеў з Баку ў Грозны, упаў блізу аэрапорта Актау на захадзе Казахстана. Калі самалёт пралятаў над Чачнёй, па ім ударыла супрацьпаветраная абарона, якая працавала ў выніку налёту беспілотнікаў. На борце лайнера было 67 чалавек. У тым ліку 37 грамадзян Азербайджану, 16 расіянаў, 6 грамадзян Казахстану і 3 Кыргызстану. У авіякатастрофе загінулі 38 чалавек, 29 выжылі. З-за гэтай катастрофы прэзідэнт Азербайджану пакінуў саміт краін СНД ў Петербургу. А вось прэзідэнт Арменіі Нікол Пашынян вырашыў паўдзельнічаць у ім у рэжыме відэасувязі. Ён таксама заявіў, што такім чынам збіраецца ўдзельнічаць і ў наступным саміце, што плануецца прайсці ў Мінску. Справа ў тым, што ў свой час Пашынян паабяцаў, што ні ён, ні іншы дзяржаўны чыноўнік не паедуць у Беларусь, пакуль там кіруе Лукашенка. Але Лукашенка пра гэта нібыта забыўся і вырашыў патроліць Пашыняна. Той жа не застаўся ў даўгу. Мы рассмотрим, может, телевизора не будет, чтобы вы дистанционно выступали. Нет проблем, нет проблем. Нет проблем. Предлагаю перейти к процедуре подписания. Я понимаю, что, может, у вас появились еще и проблемы с телевизорами. Я понимаю, отношусь к этому. Армянскі кіраўнік падкалоў Лукашэнку тым, што з-за санкцый яго, магчыма, узніклі праблемы з тэлевізорамі. А ў Армении уже пообещали собрать сродки на телевизор для Лукашенки. Ведь Пашинян очень тонко намекнул, и мне это понравилось. Да и всей стране понравилось. Он сказал, что я понимаю, у вас проблемы, да, и мы к этому относимся. То есть он намекнул на что? У вас санкции настолько вас задушили, что уже даже телевизора у вас нету. Поэтому мы решили в Армении скидываться на телевизор для Лукашенко. Пусть только марку скажет, какой хочет, LG, Samsung или Panasonic. Что правда, с телевизорами у Лукашенки проблем нема. Іначе йдеш народу розповідати про щасливе життя під його мудрим керівництвом. По телевізорі вешають локшину на вуші глядачам не тільки столичні пропагандисти, але й обласні чиновники. Так недавно призначений керівник Вітебського Олексій Героєв у ефірі обласного телебачення заявив, що пляцовку для площі Герба і Стяга вибрали, прислухавшись до голосу вітеблянів. Мы действительно сделали опрос через газету «Видбичи», и 70% жителей определило место именно там, где сейчас мы ее возводим. Хотя насамрэч за эту пляцоўку проголосовало меньше, як за чвэрць удзельнікаў пытання. Гэты вариант занял только 3-е место. Ну что тут скажешь? А он попросту соврал. Поздравляю вас, господин совравший. Але ж у чыноўнікаў, відаць, свая матэматыка. Ад Ярмошыны. Хутчэй за ўсё свае галасы яны лічаць як 1 до 100 да галасоў простых жыхароў. Нядаўна чыноўнікі зладзілі ў інтэрнэце цэлую кампанію, калі Лукашэнку крычалі «трэба» ці па-расейску «надо». А сам Лукашенко сказал это детям, выступаючи перед ими на новогоднем святе. Я понимаю, что утром вы просыпаетесь, как и я когда-то, как и вот старшие ваши друзья, преподаватели, учителя,
Никуда не хочется идти, погода гадкая, хочется дома остаться, но есть такое слово, которое недавно на щит подняли «надо». І коли йому треба йти на 7-й термін, то остатньому, тим ліку дітям, треба ще потерпіти. Если где-то учителя, воспитатели, родители немножко перебирают все время, учись, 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 долбают вас, потерпите. И помните, что это надо. Надо потерпеть. Асабіста я чую ад яго гэта ўжо 30 гадоў. Трэба пацярпець, а там лягчэй будзе. Толькі дзе тое там? Хіба толькі ў іншым свеце. Тым часам украінскі журналіст Дмітрий Гордон заявіў, што 30 снежня можа спыніцца гарачая фаза вайны паміж Украінай і Расіяй. 30 декабря 2024 года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны. Як кажуць гэтыя словы ды Богу ў вушы. Праўда, яго ўжо паспеў абвергнуць прэс-сакратар Пуціна Пяскоў. А вось бранскія навіны ведаюць нешта іншае і пужаюць абвастрэннем сітуацыі. Зноў палякі з бандэраўцамі вінаватыя. Такая вось каша ў галаве. Палякі дзейнічаюць разам з бандэраўцамі, а фашызм – гэта ЛГБТ. ЛГБТ равно бодипозитив равно фашизм. Да ладно. Друзья, это социологическое определение фашизма. Такая вось заява прагучала ў расійскім тэлевізары. А вось ці сапраўды хутка скончыцца вайна і ці спраўдзяцца прагнозы Гордона, пабачым. А вось у Беларусі ў наш час свае казачныя героі. Тут нават маленькіх дзяцей зараз апранаюць у міліцэйскую форму. Які час? Такія навагоднія касцюмы. Цікава, вось нядаўна дзяўчыну пакаралі за недазволенае нашэнне міліцэйскай формы. А тут як? Ці гэта штосьці іншае? Тым часам дарослыя сур'ёзныя дзядзькі, што лічаць сябе сілавікамі, напісалі навагодняе віншаванне. Здаецца, дзеці і то лепш бы за іх сачынілі. Таму хочацца ім адказаць вершам з майго дзяцінства. Ні складу, ні ладу, пацалуй кабылу ззаду. Яшчэ ў гады майго юнацтва нам удзяўбалі ў галовы, што савецкі народ – самая чытаючая нацыя, а сатырык Задорнов з экранаў тэлевізараў высмейваў тупых амерыканцаў. І што з этой самай адукаванай нацыі вырасла? Паводле статыстыкі, якую агучыла іхная ж прэса, траты на магічныя паслугі ў Расіі цяпер супастаўныя з расходамі на ежу і нават перавышаюць гэта. Магічныя паслугі, ад чысткі чакраў да суправаджэння крэдыту сталі летнеабавязковым пунктам сямейнага бюджэту. У сілу магіі верыць кожны 4-ты жыхар Расіі, а больш за палову жыхароў краіны хоць раз у жыцці карысталіся паслугамі магаў. Асабліва папулярныя астролагі, нумеролагі і сібірскія шаманы, якія прапануюць усё ад рытуальнага камлання да пошуку грошай. Шаманскія сеансы сталі настолькі масавымі, што, напрыклад, у Кемераўскай вобласці нават ладзяць афіцыйныя абрады з білетамі па 15 000 рублёў. Аднак чарга ўсё роўна стаіць, бо чыстка чакраў лічыцца не менш важнай працэдурай, чым медычныя паслугі. Пакуль чыноўнікі разважаюць, як адсячы галаву рознаму чараўніцтву, яно нібы ў казцы зноў аджывае з утроенай сілай. Такая вось праўда пра самую перадавую краіну. 30 снежня Паўлу Севярынцу споўнілася 48 гадоў. Ужо ў каторы раз адзін з самых вядомых беларускіх палітыкаў, пісьменнік, грамадскі дзеяч і сузаснавальнік беларускай хрысціянскай дэмакратыі адзначае гэты дзень за кратамі, дзе знаходзіцца з 2020 года па палітычных матывах. Ягонная праца і нязломная вера зрабілі яго сімвалам супраціву і маральнага трывання ў барацьбе за свабоду Беларусі. Павел заўсёды стаяў на пазіцыях любові да радзімы, хрысціянскіх каштоўнасцяў і чалавечай годнасці. Нават у зняволенні ён працягвае заставацца прыкладам для нас. Дзень нараджэння Паўла – гэта не толькі напамін пра тое, што змаганне за праўду і справядлівасць патрабуе ахвярнасці, але і напамін аб тым, што вернасць сваім прынцыпам здольная змяніць свет. Мы жадаем яму моцы, здароўя і як мага хутчэйшае вызвалення, бо сапраўдная свабода Беларусі немагчымая без такіх людзей, як ён. Вось і завяршаецца 2024 год. Год выклікаў, перамог, расчараванняў,
радасных і сумных падзей. Дзякую кожнаму з вас, хто быў з намі на працягу гэтага часу, глядзеў, слухаў, падзяляў або не падзяляў наш пункт погляду на падзеі. Ваша падтрымка натхняе нас на стварэнне новага і па-сапраўднаму беларуска. Няхай у 2025 годзе вас чакаюць толькі прыемныя навіны, моцна вам здароўя і надзейных сяброў побач. Мы ж працягваем працаваць для вас. Заставайцеся з намі, бо разам мы зможам больш. З Новым годам! Жыве Беларусь! Слава Украіне!